Я тут с дочкой односину налаживаю, братка. Гей! О, боги! О, не! Мне так шкода! Водонепреникальный чахол – реальная тема. Вода паўсюль. 3/4 земной поверхни, 60% человека. Пить треба 2 литра ў дзень. Воды, то бок. А цяпер час для нібыта гістарычнага выпадку, узятага з тэхаскага падручніка. Так, гэта дакладна яна. Прям там стаіць. Я казаў, яна пачвара. Не здзіўлюся, калі яна насамрэч іншапланецянка. Накшталт з космасу. Джуді, гэта ты? Скажи, што гэта ты. Прашу, скажи, што гэта ты, Джуді. Джуді. Гэта ты? Пра мой развод. Містер Стерлінг, усе дзядулі і бабулі Джуді толькі што загінулі ў гонцы на паветраных шарах. Кішкі паўсюль, Джуді ўсё яшчэ ў шоку. Ты чаго гэта? А вось чаго? Наладжваю, братка. Оу, не. Трэба выдаліць гэта відэа. Гэта наўрад ці атрымаецца. Уся школа ўжо паглядзела яго. У сталовай толькі размоў. Я не гатовая да гэтага. Я тут падумала, табе не варта парыцца з гэтай нагоды. Усё ж класна. Ты будзеш самым знакамітым чалавекам на планеце. А я буду другой па знакамітасці. Хоць і наўрад ці. Гэта, хутчэй, Айрис будзе другой па знакамітасці. Бо яе быў секс з прышэльцам, а людзі такое любяць. І колькі людзей гэта бачыла? Не ведаю. Тысячы? О, не, мільёны. А яны выпадкова не жывуць у адным раёне. Дастаткова будзе атруціць вадасховішча. Як, па-вашаму, інтэрнэт працуе? Не хачу нікога забіваць, і знакамітасці быць таксама. Забаўна. Я заўсёды хацела і таго, і другога. Але інкогніта, як задыяк у свой час. Божа, абажаю яе. Дарэчы, пра інкогніта. У мяне ёсць выдатная ідэя. Як наконт пазваць таго агента, які за табой сашыў? Напэўна, ён добра замятае сліды. Думаеце аб тым жа, аб чым і я? Тэорія загару. Не. Магу я нагадаць вам, што гэты хлопец зусім нядаўна хацеў разрэзаць мяне і вывучыць мае вантробы? Ніхто не ідэальны, дарагая. Ой, блін, жут. Да я ж тое самае спрабавала зрабіць. Забі. Паніс запатрабаванне да сяброў. Ды як я ўвогуле з ім звяжуся? Вітай, Джуді. Я чуў, табе патрэбна дапамога. Дзе вы ўзялі гэты нумар? У твайго аператара. Мне ж трэба было паставіць праслушку. Слухай, чаму б табе не пад'ехаць у офіс? Прыдумаем, што рабіць з тваім непаразуменнем. Слухайце, не ведаю, што вы задумалі, але ў вас не выйдзе. Джуді, я не жадаю шкодзіць табе. Апошні раз, калі я паспрабаваў, твой бацька ледзь не прымусіў мяне застрэліцца. І з таго часу мне сняцца кашмары кожную ноч. Лагічна. Прыязджай, піцу закажам. Вазьмі з сабой коры. Так. Раптам ён усё ж хоча каму-небудзь нашкодзіць. Ну, напэўна, гэта яно? Джуді, коры, рады бачыць. У мяне тут невялікі беспарадак. Я больш не працую ў полі пасля таго выпадку. Затое я змог пераканаць начальства, што я дастаткова добра ведаю справу, каб распрацаваць вам прыкрыццё. Стоп. Дык пра мяне ведае увесь урад? Не, ім пра цябе ведаць не належыць. А каму належыць? Ну, палічам. Антуан у курсе, Кіша, Чад, Уолтер, Фрыя, бухгалтэрыя, верагодна, усе стажёры. Яны заўсёды пра ўсё даведаюцца. Прэзідэнт у курсе? Боже, конечно, не. Нічога яму не кажам. За работу. А вы што тут робіце? О, не звяртайце ўвагі. Твая мама проста непакоілася, што ён зноў нешта задумаў. Я ўсё праверыў, усё ў норме. Забаўляйцеся. Джим усіх ратуе. Окей, вось так. Вось што мы зробім. Мы пераздымем усё відэа з іншага ракурсу, каб выставіць усё містыфікацыяй. Рэлізнем гэтае відэа, хутка накруцім прагляды, і бум, міф развеяны. Было лёгка. У нас ёсць вопыт. Так і ведала. Гучыць проста? Пачакайце. Гэта чарговы план, каб загнаць мяне ў акружэнне з вашых агентаў? Джуді, калі б я хацеў акружыць цябе... Памаўчыце секунду. Я проста сціплы служачы з лепшымі намерамі да цябе і тваіх блізкіх. Вось я дурань, яна ж зараз мяне зненавідзіць. Канец маёй мары пасябраваць з іншапланецянінам. Добра, зробім гэта. Але... Дзе мы возьмем грошы? Джуді, гэта ўрад Злучаных Штатаў. Скажу, што нам патрэбны сурвэткі, назову гэта праектам... Не. Оу, Стэплер. Праект Стэплер. Ды каб яго. Я тут з дачкой адносіны наладжваю, братка.
Я тут з дочкой адносіны наладжваю, братка. Я тут з дочкой адносіны наладжваю. Выдатна, Эверетт. Але трэба выразней. Я тут з дочкой адносіны наладжваю. Гэта кор. Гэта эксклюзіўнае відэа, у якім я пакажу, як здымалася містыфікацыя стагоддзя. Колькі кілаграм дадае камера? Можа, варта было пафарбавацца? О, божухна. Джуді, вось і ты. Гатовая да здымак сцэны? Так? Дык вось. Пачалі. Вы перасеклі мяжу незаконна. Знята. Я перастараўся? Не, я просто не прыпомню тады ніякай акрабатыкі. Окей, добра. Яшчэ раз? Ага. Пачалі. Вы перасеклі мяжу незаконна. Знята. Ну як? Дрэнна. Вы перасеклі мяжу незаконна. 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 Ты перасек мяжу незаконна. Вы перасеклі мяжу незаконна. Вы перасеклі мяжу незаконна. Вы перасеклі мяжу незаконна. Знята! Тое, што трэба! Ты справіўся! Нарэшце! У мяне атрымалася? Выдатна! Выглядае выдатна? Я ж казаў, вопыту не займаць. А вы, рабяты, датычныя да відэа з'еце. Адказвайце. Без каментарыяў. Ага, а Несі? Вау, окей. Я падумала, а што рабіць з усімі датычнымі да здымак? Вось з ім, напрыклад. Што калі выявіцца, што мы знялі гэта відэа ўжо пасля уцечкі? Ну, тады я ўсіх заб'ю, Джуді. Відавочна ж. Што? Не! Я жартую, яны з Галівуду. Палова з іх самі чужыя. Стоп! Вы ведаеце і аб іншых прышэльцах? Вядома. Ты асаблівая не праз паходжанне, Джуді. Ты асаблівая таму, што ты — гэта ты. У цябе неверагодныя сілы з бясконцым патэнцыялам. Я веру ў цябе і таму сачыў. Дзякуй. Але калі паверыце ў кагосьці яшчэ, не трэба сачыць за ім гадамі і спрабаваць скрасці. Дамовіліся. І прыберыце жучкі з майго дома. Зраблю. Ну так, відавочны фейк. Вау. Ага, вось дзе яны знайшлі гэтага акцёра? На куфары? Ты паглядзь. Вы перасеклі мяжу незаконна. Я толькі не разумею, навошта ім спатрэбілася марнаваць столькі сіл на такое глупства. Накшталт, хто наогул у гэтую лухту паверыць? Усе жадаюць стаць знакамітамі. Дарэчы, пра гэта, ты паслухала маю групу? Я ад цябе не атрымаў адказу. Забудзься, пофіг.